У Барысаве шпіталізавалі 28 дашкольнікаў. Спрытныя беларусы спрабавалі вывесці за мяжу дэталі ад танка. Заробкі чыноўнікаў у Беларусі б'юць рэкорды і што за змены ў зямельным заканадаўстве. Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі, лайк, падпіска, калі бяспечна. Рушым. У Гомлі супрацоўнікі ДАІ затрымалі нецвярозага кіроўцу, які перавозіў групу з 19 падлеткаў. Правяраючы дакументы, інспектары звярнулі ўвагу на стан 39-гадовага жыхара Магілёва. Медычны агляд паказаў больш за 1 праміле алкаголю ў арганізме. Да таго ж мужчына не меў неабходнага дазволу на перавоз арганізаванай групы дзяцей. У выніку кіроўцу адхілілі ад кіравання, пазбавілі права кіраваць транспартам на 5 гадоў і аштрафавалі на 200 базавых велічыняў. Для школьнікаў аператыўна надалі іншы аўтобус і цвярозага кіроўцу, які бяспечна даставіў іх дадому. У Менску ж побач з заапаркам на Ташкенскай 40 сутыкнуліся тралейбусы і цяжкавік. Паводле ДАІ, людзі ў тралейбусе і кіроўца цяжкавіка не пацярпелі. Напярэдадні ў інфекцыйнае аддзяленне Барысаўскай цэнтральнай раённай больніцы паступілі, цытата, некалькі дзяцей дашкольнага ўзросту з парушэннямі стрававання. І толькі сёння стала вядома, што атручаных дзяцей ажно 28. Дактары лічаць іхны стан здавальняльным, маўляў, за ноч дзецям стала лепей. Спецыялісты ўжо працуюць на месцы, каб выявіць прычыну атручання, паведаміў галоўны доктар Александр Дрозд. Што праўда, людзі ў гарадскіх чатах пішуць, што інфекцыйны шпіталь запоўнены, месцаў няма. Ува ўсіх дзяцей ваніты пачаліся ў адзін час, баляць жываты, высокай тэмпературы не назіраецца. Дзеці з аднолькавымі сімптомамі пачалі паступаць у шпіталі з розных садкоў, іх прывозілі хуткія. Няшчасце на дрэваапрацоўчым прадпрыемстве ў Ганцавічах. Падчас працы на цыркулярным станку вылецела дошка і смяротна траўмавала 56-гадовага мужчыну. Аказалася, што загінулы не меў допуску да выканання гэтых працаў і не праходзіў неабходнага навучання. На месцы здарэння працавалі следчыя, прызначылі судова-медычную экспертызу, а на прадпрыемстве вывучаюць дакументацыю наконт аховы працы і тэхнікі бяспекі. Узбудзілі крымінальную справу за парушэнне правілаў аховы працы, якое пацягнула смерць чалавека праз неасцярожнасць. Беларусы працягваюць захоўваць грошы на дэпазітах. Паводле Нацбанку на пачатку другога кварталу аб'ём укладаў насельніцтва дасягнуў амаль 24 мільярдаў рублёў, што на 6% больш, чым 3 месяцы таму. У сярэднім на аднаго укладчыка прыпадае каля 18 тысяч рублёў. Найбольшыя зберажэнні сканцэнтраваныя ў людзей старэйшых за 64 гады. Гэта каля 10 мільярдаў рублёў. Тым часам заробкі беларускіх чыноўнікаў працягваюць расці хутчэй за сярэднія даходы ў краіне. У красавіку працаўнікі дзяржаўнага апарату ў Менску атрымлівалі ў сярэднім амаль 5 тысяч рублёў на месяц, што прыкладна ў 1,5 разу больш за сярэдні заробак у Беларусі. За апошнія 5 гадоў сярэднія заробкі чыноўнікаў у сталіцы выраслі амаль на 133%, у той час як сярэдні заробак у краіне павялічыўся на 111%. Такім чынам, разрыў паміж даходамі прадстаўнікоў улады і большасці работнікаў працягвае павялічвацца, нягледзячы на заявы пра неабходнасць падтрымання бюджэтнікаў і людзей з невысокімі заробкамі. Заўважу, што інфляцыя за апошнюю пяцігодку склала 44,5%. Выканкамы ў Беларусі атрымаюць больш паўнамоцтваў у распараджэнні зямлёй. Адпаведны закон падпісаў Лукашенка. Паводле новаўвядзенняў, аблвыканкамы змогуць без аўкцыёнам вылучаць зямельныя ўчасткі, а райвыканкамы самастойна прымаць пастановы наконт іх канфіскацыі для дзяржаўных патрэбаў. Намеснік старшыні партыі БНФ, грамадскі актывіст з вялізным досведам працы з зямельнымі ўчасткамі, Юрась Міляшкевіч думае, што новыя нормы ствараюць рызыкі злоўжыванняў. Расплывістыя фармулёўкі закону дазваляюць чыноўнікам шырока трактаваць панятак дзяржаўных інтарэсаў. Маўляў, ствараецца велізарнае поле для карупцыі, бо новы закон пашырае магчымасці чыноўнікаў распараджацца зямельнымі рэсурсамі без празрыстых конкурсных працэдураў. Эксперт таксама сумняваецца, што бясплатнае вылучэнне зямлі дапаможа прыцягнуць маладых спецыялістаў у рэгіёны. На ягоную думку, для гэтага патрэбныя працоўныя месцы, жытло і развітая сацыяльная інфраструктура. Міляшкевіч бачыць ува ўсіх гэтых працэсах і прыхаваныя тэндэнцыі да адчужэння права на ўласнасць у палітычных апанентаў рэжыму. Падрабязней пра змены ў зямельным заканадаўстве чытайце на belsat.eu.
Не толькі з захаду на ўсход, але і з усходу на захад. У Беларусі мытнікі і памежнікі заявілі пра раскрыццё схемы незаконнага вывазу ў краіны еўразвязу дэталяў для вайсковай тэхнікі расійскай вытворчасці. Маўляў, 4 грамадзянаў Беларусі увозілі з Расіі рухавікі, трансмісіі ды іншыя дэталі, якія выкарыстоўваюцца пры вытворчасці танкаў і баявых машынаў. У Менску з дэталяў здымалі маркіроўку, фарбавалі іх і наносілі кітайскія іерогліфы, каб выдаць за абсталяванне для электрастанцыяў кітайскай вытворчасці. Пасля гэтага прадукцыю нібыта рыхтавалі для экспарту ў краіны еўразвязу. У выніку сілавікі спынілі 2 цяжкавікі з 24 пераробленымі рухавікамі. Падчас далейшых ператрусаў сканфіскаваныя каля $100 000 наяўнымі і больш за 200 частак узбраення. У адной з лякарняў Гомельскай вобласці сілавікі выкрылі карупцыйную схему. Паводле следства, работнікаў медычнай установы замест выканання службовых абавязкаў скіроўвалі будаваць і рамантаваць лецішча загадчыка гаспадаркаю. Каб схаваць адсутнасць людзей на працоўных месцах, у табелі ў ліку працоўнага часу загадчык уносіў ілжывыя звесткі. Работнікі атрымлівалі заробак. Сума неабгрунтавана выплачаных сродкаў перавысіла 45 000 рублёў. Распачалі крымінальную справу за злоўжыванне ўладай. Падазраванаму пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі. Экафестываль «Ноч барсукоў» пройдзе 20 і 21 чэрвеня на турбазе Хлупінская Буда ў нацыянальным парку Прыпяцкі. Асноўная частка адбудзецца ў вечаровым лесе, дзе можа ўдасца паназіраць за жыццём барсукоў у запаведніку. Экскурсія па лесе зойме каля 2 гадзінаў. Потым гасцей чакае пікнік каля вогнішча і шпацыр у хату барсука у закінутай вёсцы. Раніцай запланаваны шпацыр па экасцежцы. Акрамя таго, для ахвочых падрыхтуюць лазню, більярд і пракат ровараў. Удзельнікаў будуць збіраць у Тураве, Лясковічах і Жыткавічах. Квіток каштуе 170 рублёў для дзяцей ад 6 да 16 гадоў і 190 рублёў для дарослых. У цану ўваходзяць пражыванне, харчаванне і трансфер. Даследаванні НАН Беларусі паказалі, што ў 2025 годзе ў краіне налічылі больш за 2700 барсукоў. Украінскія дроны атакавалі нафтавы тэрмінал у Санкт-Петербурзе, дзе сёння пачалося адно з улюблёных прапагандысцкіх мерапрыемстваў Пуціна – Петербургскі эканамічны форум. Мясцовыя чулі дзясятак выбухаў і здымалі пралёты ўкраінскіх беспілотнікаў. У порце, дзе адпраўляюць нафтапрадукты праз Балтыйскае мора, буйны пажар, загарэўся петербургскі нафтавы тэрмінал. Горад зацягнуў дым. Акрамя таго, ЗСУ атакавалі Кранштадтскі марскі завод, які абслугоўвае дзясяткі караблёў, судоў і падводных чаўноў Расіі. Моцна пашкоджаны, а верагодна і знішчаны расійскі ракетны карабель «Бойкі». Мясцовыя ўлады ўводзілі часовыя абмежаванні на прылёт і вылет самалётаў у аэрапорце Пулкава, затрыманыя і адмененыя дзясяткі рэйсаў. Мясцовыя жыхары паведамлялі пра адсутнасць інтэрнэту падчас атакі. Пазней прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі заявіў, што сілы абароны паразілі ваенныя цэлі на вялікай адлегласці ў Расіі. Сярод цэляў у тым ліку прадпрыемства ў Тамбоўскім рэгіёне, занятыя вытворчасцю расійскай зброі. Правілы дарожнага руху для ўсіх, а нават і для вожыкаў. У горадні знялі мілую істоту, якая акуратна і няспешна пераходзіла дарогу проста па пешаходным пераходзе. Без каментара. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для апрасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Да пабачэння!